Першы ліст Яна, раздзел 3. Паглядзіце, якую любоў даў нам Айцец, каб мы называліся дзецьмі Божымі. Свет таму не ведае нас, што не пазнаў яго. Улюбёныя, мы цяпер дзеці Божыя, але яшчэ не выявілася, кім мы будзем. Ведаем, што калі гэта выявіцца, мы будзем падобныя да яго, бо ўбачым яго такім, якім ён ёсць. І кожны, хто мае такую надзею ў ім, ачышчае сябе падобна таму, як ён чысты. Кожны, хто ўчыняе грэх, дапускаецца і беззаконня, бо грэх ёсць беззаконне. І ведаеце, што ён аб'явіўся на тое, каб забраць нашы грахі, і ў ім няма граху. Кожны, хто застаецца ў ім, не грашыць. Ніводзін жа з тых, што грашаць, не бачыў яго і не пазнаў яго. Дзеткі, хай ніхто вас не зводзіць. Хто робіць справядлівасць, той справядлівы, як і ён справядлівы. Хто ўчыняе грэх, той ад д'ябла, бо д'ябал ад пачатку грашыць. Дзеля гэтага і аб'явіўся Сын Божы, каб знішчыць справы д'ябла. Кожны, хто нарадзіўся ад Бога, не ўчыняе граху, бо застаецца ў ім семя яго, і не можа ён грашыць, бо нарадзіўся ад Бога. Гэтым выяўляюцца дзеці Божыя і дзеці д'ябла. Кожны, хто не робіць справядлівасці, не ёсць ад Бога, таксама, як і той, хто не любіць брата свайго. Бо такое ёсць абвяшчэнне, которое чулі вы ад пачатку, каб мы любілі адзін аднаго. Не як Каін, ён быў ад ліхога і забіў брата свайго. А чаму яго забіў? Бо ўчынкі яго былі благія, а брата яго справядлівыя. Не дзівіцеся, браты, калі свет ненавідзіць вас. Мы ведаем, што перайшлі ад смерці да жыцця, бо любім братоў. Хто не любіць брата, той трывае ў смерці. Кожны, хто ненавідзіць брата свайго, ёсць забойца. А вы ведаеце, што ніводзін забойца не мае ў сабе жыцця вечнага, якое трывае ў ім. З таго пазналі мы любоў, што ён аддаў душу сваю за нас, і мы павінны аддаваць душу за братоў. Калі хто мае багацце гэтага свету і бачыць, што брат яго жыве ў нястачы і зачыняе сэрца сваё ад яго, дык як можа трываць у ім любоў Божая? Дзеткі мае, будзем любіць не словам ці языком, але справай і праўдай. Па гэтым пазнаем, што мы ад праўды ды супакоім перад абліччам яго сэрцы нашы. Бо калі наша сэрца асуджае нас, дык Бог большы за наша сэрца і ведае ўсё. Улюбёныя, калі сэрца наша не асуджае нас, маем адвагу перад Богам і пра што прасіць будзем, атрымаем ад яго, бо захоўваем прыказанні яго і робім тое, што яму падабаецца. А прыказанне яго такое, каб мы верылі ў імя яго Сына Ісуса Хрыста і любілі адзін аднаго, як ён нам загадаў. І хто выконвае прыказанні яго, той трывае ў ім, а ён у тым, і тое, што ён трывае ў нас, пазнаём па духу, якога ён нам даў. Амін.
Хвала Господу Ісусу Христу за ўсё. Хвала за Беларусь.